Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Ефір «Новинный час» мясцовы. У студии Леся Ушакова и сегодня в выпуску. 60 гадоў исполнилась установе адукацыі Маладзечынскі гандлёва-эканамічны каледж. За гэты час дыплом атрымалі больш за 30 тысяч спецыялістаў. Інтэрнэт-бяспека. У Беларусі пачасціліся выпадкі махлярства праз сусветную павуціну. Калядныя чытанні ў Маладзечынскім раёне абмеркавалі сацыяльнае служэнне царквы. 60 гадоў исполнилась установе адукацыі Маладзечынскі гандлёва-эканамічны каледж. На свято ў родныя сцены каледжа прыйшлі студэнты, выпускнікі і настаўнікі-ветэраны. За сустрэчай пакаленняў назірала наша здымачная група. Гісторыя навучальнай установы пачалася 6 дзясяткаў год таму назад. За гэты час у Маладзечынскім гандлёва-эканамічным каледжы спецыяльнасці атрымалі больш за 30 тысяч чалавек. Іх старт у прафесійнае жыццё быў менавіта адсюль, а цяпер яны працуюць у розных куточках Беларусі і за яе межамі. Та любовь, забота и профессионализм, с которой педагоги все это вкладывали в своих студентов, я помню до сих пор. И впечатление, поскольку определилась не только производственная жизнь, но и личная жизнь, поскольку я здесь встретил свою будущую судьбу и по сегодняшний день, то значит наш техникум, но сейчас колледж дал мне все. Начиная от профессионального образования и заканчивая семейными узами. Спецыялісты, якіх рыхтуе навучальная установа, запатрабаваныя. У гэтых сценах можна атрымаць дзясятак прафесій, сярод якіх бухгалтары, эканамісты, лагісты, праграмісты, таваразнаўцы і юрысты. Моладзь спяшаецца за ведамі і ганарыцца сваёй альма-матер. Преподают хорошо. Все знания, которые мне особенно нужно, как специалисту дают. Что-то такого непосильного нету. Учеба интересная. Специальность та, которая мне нравится. Гісторыя ствараецца людзьмі. На юбілей навучальнай установы завіталі былыя педагогі, супрацоўнікі, якія стаялі ў вытоку ў каледжа і зрабілі важкі ўнёсак у яго развіццё, пераадолелі цяжкасці. Выкладчыкі, што працуюць сёння, таксама даказалі свой прафесіяналізм. Яны адзначаны на ўзроўні рэспублікі, вобласці і раёна шматлікімі ўзнагародамі. Особую благодарность и признательность хочу выразить старшему поколению наших преподавателей, нашим ветеранам за их неоценимый вклад в становление и развитие колледжа и формирование его коллектива. Низкий вам поклон за вложенное в своих учеников знания, силы и мудрые слова. У меня очень много выпускников, которые стали руководителями, банкирами, бизнесменами. Поэтому я считаю, что жизнь моя прошла не зря. И колледжу я благодарна. Мы когда-то, наше учебное заведение гремело на весь Советский Союз. Потому что лучше наших специалистов не было, ну, наверное, не только в Беларуси, но и в Союзе. За сумленную працу і прафесійнае выкананне сваіх абавязкаў супрацоўнікі каледжа атрымалі ганаровыя граматы, дыпломы і падзякі ад старшыні праўлення Белкаапсаюза. 60 гадоў для установы адукацыі тэрмін зусім невялікі. Наперадзе нашмат больш гадоў дасягненняў і перамог, упэўнены калектыў Маладзечынскага гандлёва-эканамічнага каледжа. Леся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Інтэрнэт-бяспека. У Беларусі пачасціліся выпадкі інтэрнэт-махлярстваў. Сярод самых распаўсюджаных злачынстваў просьбы аб матэрыяльнай дапамозе ў сацыяльных сетках са ўзламаных старонак блізкіх і знаёмых. А таксама званкі ад імя банкаў, калі зламыснікі прадстаўляюцца супрацоўнікамі фінансавых арганізацый і пад рознымі падставамі просяць агучыць рэквізіты карты. Але гэта не ўсе метады. Зачастую женщинам, как правило, среднего возраста приходят сообщения в социальной сети, опять же, ВКонтакте, либо Одноклассники, либо иных, от неустановленного лица, который представляется ветераном боевых действий, как правило, в Афганистане, Ираке, Иране, где они происходили, и предлагает познакомиться, в ходе краткой переписки предлагает проживать вместе, а также указывает, что у него имеется большие денежные сбережения, либо драгоценности, и предлагает переслать их в Республику Беларусь посредством почтовой связи. После чего просит создать расчетный счет, также оплатить какие-то таможенные пошлины, просит выслать денежные средства на визу, и потерпевшие пересылают денежные средства на неустановленные расчетные счета
как правило, африканских стран, и лицо завладевает данными денежными средствами, не выполняя своих обязательств по пересылке каких-либо денежных средств и нового багажа. Маладзечанцы становятся ахвярамі і праз так званыя фінансавыя піраміды. Па электроннай пошце альбо проста на інтэрнэт-старонках з'яўляюцца прапановы ўкласці грошы ў каштоўныя паперы з гарантыяй на стабільны і высокі доход і магчымасць вярнуць свае сродкі. Злачынцы нават могуць прадаставіць пацярпелым доступ у асабісты кабінет, дзе можна ўбачыць, як працэнты паступаюць на рахунак. Праблемы з'яўляюцца пазней, калі ахвяра вырашае зняць грошы. Тэхнічныя непаладкі, праблемы з серверам, унутраныя збоі альбо неабходнасць папоўніць рахунак. Фінансавую піраміду можна распазнаць, варта звяртаць увагу на кантакты кампаніі. Падманшчыкі часцей за ўсё выкарыстоўваюць назвы рэальных біржаў ці нязначна іх перарабліваюць. Калі на сайце няма дакладнага фізічнага адраса, прамога тэлефона і нумару ліцэнзіі, то варта задумацца, ці існуе такая кампанія. Пакупка тавару ў інтэрнэт-краме альбо ў фізічных асоб з папярэдняй аплатай таксама сталі негатыўным вопытам для многіх беларусаў. Махляры карыстаюцца інтэрнэт-сеткамі і самі ствараюць інтэрнэт-крамы. Знайсці такіх злачынцаў цяжка, рэсурсы могуць быць зарэгістраваны з дапамогай замежных сайтаў, якія прадастаўляюць паслугі ананімізацыі. Гарачая тэма. Паведамленне пра пажар каля вёскі Володькі паступіла ў Маладзечанскі гранц у апошні дзень лістапада. Аб'ектам узгарання сталі рулоны саломы ураджаю 2019 года. Пажар пачаўся ў цэнтральнай частцы стога, супрацьлеглага ад дарогі боку. Адлегласць да лесу 15 метраў. У выніку здарэння агнём знішчана 20 тонн ячменнай саломы. Сумеснымі дзеяннямі выратавальнікаў і работнікаў гаспадаркі выратавана 10 тонн расліннага матэрыялу. Матэрыяльны ўрон ацэньваецца ў суму 900 рублёў. Інфармацыя пра пажар перададзена ў Маладзечанскі РАУС. Разглядваюцца дзве версіі здарэння – падпал саломы ці неасцярожнае абыходжанне з агнём. Парушальнікі за мяжы. Па дадзеных аддзялення па грамадзянству і міграцыі Маладзечанскага РАУС на тэрыторыі нашага раёна затрыманы 6 замежных грамадзян у п'яным выглядзе за рулём. Гэтыя ўчынкі выліліся для іх у салідныя штрафы і высылку з краіны з забаронай уезду назад на вызначаны тэрмін. Сярод іншаземных аматараў паганяць пад шафе больше складаюць расіяне. Таксама ў поле зроку міліцыі трапілі вадзіцелі з Казахстана, Грузіі і Літвы. Па інфармацыі начальніка аддзела па грамадзянству і міграцыі Дмітрыя Судніковіча, высылка за межы дзяржавы замежных грамадзян за нецвярозае знаходжанне за рулём аўтамабіля – гэта крайняя мера. Згодна лічбаў статыстыкі, з пачатку года толькі 20% ад агульнай колькасці іншаземцаў-парушальнікаў пакідаюць межы Беларусі. Астатнім маладзечанскія праваахоўнікі даюць шанс на выпраўленне. Калядныя чытанні. Сёлета удзельнікам 5-го рэспубліканскага форуму была прапанавана тэма «Вялікая перамога, спадчына і нашчадкі», якая мае выключнае значэнне для Беларусі. Удзел у мерапрыемстве прынялі прадстаўнікі духавенства, органаў улады, медыцыны і адукацыі, сілавых структур, студэнты, валанцёры. У Маладзечанскім раёне працавала секцыя, дзе абмяркоўвалі сацыяльнае служэнне царквы. Тэму працягне наш карэспандэнт. Вера без спраў мёртвая. Гэты выраз новага запавету праходзіў лейтматывам праз усе нядаўнія мерапрыемствы ў Маладзечанскай епархіі. Удзельнікі калядных чытанняў дзень распачалі малебнам у храме Пакрова Пресвятой Багародзіцы на плошчы Старое месца. Потым наведалі мясцовую санаторную школу-інтэрнат, цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, Мінскі абласны краязнаўчы музей. І ўсюды гаспадары расказвалі гасцям пра супрацоўніцтва паміж установамі і праваслаўнай царквой. Формы работы самыя розныя, але ўсе яны прыносяць карысць. Нядаўна, напрыклад, пасябравалі Маладзечанскі тэрытарыяльны цэнтр сацабслугоўвання насельніцтва і маладзёжнае братства ў гонар Валянціны Мінскай пры Успенскім саборы ў Маладзечне. І добрых сумесных спраў на іх рахунку нямала. Волонтеры этого братства знакомят наших посещающих отделений с различными церковными праздниками, рассказывают про историю возникновения этого праздника, как он праздновался ранее, как он празднуется сейчас. Проводятся всевозможные встречи на территории как нашего отделения, так и на территории Минской области. Совместно выезжают. Также члены этого братства, волонтеры, они оказывают нам материальную поддержку. Да? Они нам оказали материальную поддержку в виде палок для скандинавской ходьбы, и с обучением пришли волонтеры, которые наших ребят обучали, как их использовать.
Вектор прыкладання сілы духавенства і прыхажан у плане сацыяльнага служэння людзям мае шмат аспектаў. Дапамога словам, справай, парадай і нават уласным прыкладам у патрэбны момант можа сапраўды стаць паваротным момантам у жыцці чалавека да лепшага. Розныя благачынныя акцыі, асветніцкія заняткі на тэму духоўнасці, аздараўлення хворых дзяцей, індывідуальная дапамога наркаманам і іх сем'ям, былым зняволеным, барацьба з п'янствам. У кожным прыходзе епархіі па-свойму стараюцца выконваць тую самую запаведь любові да ближняга. Мы ведаем, без выключення кожны храм прыходзяць людзі. Людзі, якія ведаюць на ўзроўні, я бы сказаў, амаль інстынктна, што вось у храме не адмовіць. Храм тое место, дзе тебе пачуюць і знойдуць магчымасць неяк дапамагчы. Хтосьці можа капеечкай дапамагчы, хтосьці можа часам, хтосьці можа прыбраць, хтосьці можа посуд памыць. І ў выніку все мы робім одну справу. Дапамагаем ближнім. Новы імпульс рабоце павінна надаць і абноўленая праграма супрацоўніцтва, падпісаная 2 гады таму паміж Міністэрствам працы і сацыяльнай абароны Беларусі і праваслаўнай царквой. Разам з тым, дапамога чалавека чалавеку – гэта яшчэ і акт хрысціянскай любові да бліжняга свайго. Каб часцей сустракаліся 2 рукі, якая не скупіцца на дапамогу і якая яе прымае. І, як справядліва зазначалі выступоўцы, патрэбна, каб менш было халоднай і механізаванай сацыяльнасці ў гэтай святой справе. Толькі тады дабрачыннасць зможа асвяціць душу кожнага тым дзіўным светам дабрыні і цяпла, якога так не хапае многім у жыцці. Алла Маркелова, Алексей Андраеўскі, МКТВ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я, не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.